Вось так выглядае новая вытворчая лінія на адным з філіялаў брэсцкага лікёра-гарэлачнага завода. Тут вырабляюць уласны прадукт, які сёння не толькі ў Беларусі, бадай што ва ўсім свеце лічыцца адным з самых запатрабаваных. Антысептык для рук на бродніцкім спіртзаводзе стаў у адзін шэраг з традыцыйнай вытворчасцю тылавага спірта, бульбянога крухмалу і збожжавых дыстылятаў. Находятся две купажные емкости, где происходит смешивание непосредственно основного продукта, это спирта с водой. Мы доводим до крепости не менее 70%, и дальше добавляются ингредиенты согласно рецептуре. На сегодня мы производим дезинфицирующие средства для рук, но думаем расширять линейку, будет дезинфицирующие средства еще и для поверхностей. Новую лінію па вырабу надзвычай важнага тавара зманціравалі на свабоднай вытворчай пляцоўцы літаральна за некалькі дзён. Хутка набылі неабходнае абсталяванне і тару. Усё, дарэчы, ад айчынных вытворцаў. Як і сама рэцэптура антысептыка. За яе выкананнем сочаць ва ўласнай лабараторыі. Лаборатория контролирует крепость водно-спиртового раствора, который мы сейчас производим. Она не должна быть больше 70%. Ну и далее контролируем рецептуру. То, что в нее входит уже. Агульная вытворчасць антысептыка для рук на прадпрыемстве сёння больш за 5000 літраў у суткі. Але гэта пакуль. Ужо прапрацоўваецца план павелічэння вытворчасці як мінімум да 8 тонн, а ў перспектыве ўдвая. Акрамя таго, вырашаецца пытанне разліву сродку ў буйную тару 20 і 30 літровыя каністры. Существует одноканальная система сбыта, это на белформацию. Ежедневно мы поставляем более 8000 литров данного продукта, антисептика, дезинфицирующего для рук. 100% забяспечыць дзяржаптэкі рэгіёна санітайзерамі для рук – такая першапачатковая задача сёння стаіць перад бродніцкім спіртзаводам. Па словах дырэктара, іх антысептыкі ўжо ёсць у аптэках Іванова. Тацяна Будгусаім, Людмила Салдзина, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».